На жаль, сёння прыйшла сумная навіна. На 56-м годзе жыцця памерла начальнік галоўнага фінансавага ўпраўлення Гомельскага аблвыканкама Тамара Сушкіна. Смерць адбылася па прычынах, не звязаных з пандэміяй коронавірусу. Нарадзілася Тамара Іванаўна 11 сакавіка 1965 года ў Рэчыцы. З адзнакай скончыла Гомельскі дзяржаўны універсітэт па спецыяльнасці эканоміка працы, акадэмію кіравання пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь. Працоўную дзейнасць пачынала ў 1987 годзе эканамістам на Барысаўскім прыборабудаўнічым аб'яднанні «Экран». Далейшае жыццё было звязана з Гомельскай вобласцю. 20 гадоў працавала ў Лоеўскім раёне, прайшла шлях ад эканаміста раённай бальніцы да начальніка фінансавага аддзела райвыканкама. З 2007 года ўзначальвала галоўнае фінансавае ўправленне Гомельскага аблвыканкама, была дэпутатам абласнога савета. Спецыяліст высокага ўзроўню Тамара Сушкіна не толькі добра ведала праблемныя пытанні, але і заўсёды прапаноўвала рашэнні. Была ўпэўненая, дэпутат павінен слухаць і чуць людзей. І тады большасць узнікаючых пытанняў будзе вырашана на месцы. Яна заўсёды карысталася заслужанай павагай як у калектыве, так і сярод жыхароў акругі, якую прадстаўляла ў абласным савеце. Была сціплым, чулым і добрым чалавекам. У Тамары Сушкінай засталіся двое сыноў. Тэлерадыёкампанія «Гомель» выказвае самае шчырае спачуванне ўсім яе родным і блізкім.